Русский рок говна кусок? Вельмі крынжова. Беларускі рок. Балотныя людзі. Корж дурак. Весяліцца хочуць усе. Пра Михалка. Усё дрэнна. Лявон Вольскі. Любіце сваё, Ганна Сялук. набіць морду. Дзякуй Богу, я не саладуха. Зацаніце, які трэш. Фестываль сумнай беларускай песні. І я прадаў стадыён. Гэта канал «Жыццё Маліна». Навіны наступныя. Мяне па-ранейшым клічуць Мікіта Мелказёраў. І сёння мы знаходзімся ў Варшаве. Дзеля таго, каб паразмаўляць з Сашам Чарнухам. Калі не ведаеце, то гэта музычны журналіст, аўтар і вядоўца YouTube-канала Міністэрства сепультуры. Мы прапануем вам вялікую размову пра веліч Макса Каржа, канфлікты з Сергеем Михалком, тлумачэнне, чаму рускі рок гаўна кусок і чаму чалавек не заўсёды павінен цікавіцца сваім. Слава Украіне! Жыве Беларусь! Пачынаем глядзець. Мы з тобой сустракаемся, наколькі я разумею, паміж двумя канцэртамі Макса Каржа, дзе там вялікія солдаўты. Макс зноў у добрай форме, зноў солдаўты. Які ў цябе гэта выклікае пачуцці? Самае пазітыўнае, таму што Макс доўга да гэтага ішоў, і ён фантастычна працуе са сваёй аўдыторыяй. Гэта вельмі класна, гэта ўзорная проста прыклад таго, як можна працаваць з аўдыторыяй. Гэта, мне падаецца, гэта прэцэдэнт проста унікальны. Распавядзі мне, ласка, ты кажаш пра тое, твоя цытата, што могуць быць пытанні да кантэнта Макса Каржа, але праца з кам'юніці, яна проста выкшталцоная. І наколькі я зразумеў па тваім словам, гэта нават на спорт нейкім чынам падобна. Я правы? Абсалютна. Ну, мне падаецца, што сама арганізацыя выглядае менавіта так. Ёсць лідары нейкія. Што-то фанацкае, так? Так, ёсць нешта фанацкае ў гэтым усім. Ёсць лідары ў кожным згуртаванні. Напрыклад, у асобным горадзе ёсць свае там кам'юніці, пабудаваныя. Яны аб'яднаныя нейкай адной каардынацыйнай структурай, якая называецца «Двіж», калі я не памыляюся. Людзі збіраюцца на выезды, то бок там паляць фаеры, самі сабе займаюцца нейкай самаарганізацыяй, і гэта выглядае там сапраўды вельмі натхняльна і ўражвае, таму што у іх ёсць сваё медыа, якое там вяшчае пра нейкія навіны. Яны там неяк гуртуюцца вакол гэтай усёй структуры. Для актывістаў, наколькі я разумею, Макс ладзіць нейкія там летнікі нават. Яны збіраюцца недзе ў лесе, там тусяць разам. Гэта вельмі такая класная, цёплая праца з кам'юніці. Окей, калі разбірацца все ж таки у музычным складніку, як па-твойму, чаму Макс Корж стаў настолькі буйной зоркай? Мне падаецца, што справа ў меседжах, якія ён транслюе. Гэта універсальныя меседжы, і ён працуе з поп-музыкай, якая сапраўды вельмі папулярная ва ўсходняй Еўропе. Калі ты назіраў за яго творчасцю, мадэрновай творчасцю, то ён можа працаваць недзе ў плынях хіп-хопу, а можа ў шансоне, можа ў поп-музыцы. І гэта ўсё працуе на вельмі вялікую аўдыторыю. Гэта вельмі зразумелыя для яе нейкія музычныя складнікі і меседжы, які ён транслюе. Ну і плюс гэта такія універсальныя тэмы пра каханне, пра сяброўства, пра жыццё ў кайф, пра тое, што трэба проста жыць і атрымліваць асалоду ад гэтага жыцця. Гэта нейкія пазітыўныя меседжы, гэта тое, чаго вельмі не хапала і не хапае беларускай музыцы. Таму што ўсе стаміліся пакутваць, усе стаміліся ад нейкай сумнай беларускай песні, усім хочацца проста драйву, энергіі, пазітыву, і Макс Корж усё гэта дае. Ты сказаў, мне падаецца, што гэта назва фестываля. Фестываль сумнай беларускай песні. І прыгожа. Ну, так заўсёды адбываецца, мне падаецца. Ты мне выбач, это вельмі агульнае пытанне, але у чым база? Чаму беларуская песня такая сумная? Ну, гістарычна так склалася. Мне падаецца, што ў гісторыі Беларусі не так шмат пазітыву, і мы такія балотныя людзі. І мне падаецца, што гэта цалкам натуральна адбіваецца на тым, якія меседжы мы транслюем і як мы спяваем песні. І тут прыходзіць Корж і кажа, што ён выбірае жыццё ў кайф. Так, абсалютна. Гэта тое, чаго не хапала аўдыторыі. Яна сілкавалася з нейкіх іншых крыніц, не беларускіх, слухала іншую поп-музыку вясёлую, таму што весяліцца хочуць усе. Дзе ўзяць гэтае вяселле? Ты кажаш, я хочу вернуцца да твоей цытаты, што могуць быць пытанні да кантэнта. Можаш патлумачыць, што ты маеш на ўвазе? Мне падаецца, калі Корж выйшаў за межы сваёй звыклай структуры,
куплет-прыпеў, такая вельмі зразумелая гітарная, будаваная на гітарных менавіта складніках музыка, яму стала складана, таму што, можа, не хапае нейкага музычнага досведу, магчыма, не хапае проста аператыўкі, каб утрымліваць у сабе гэтыя складаныя структуры, але мне падаецца, што гэта ўжо, ведаеш, такі Макс Корж стварае больш мудборд, чым песні. Мне падаецца, што гэта накіравана цалкам на стадыённыя канцэрты. На стадыённых канцэртах менавіта ў лайф-рэжыме усе гэтыя песні працуюць. У студыйным варыянце не заўсёды. То бок, умоўна кажучы, ты ж пісаў нейкія рэцэнзіі на новую творчасць Максіма, так бы мовіць, пасля 2020 года, і наколькі я разумею, ты не быў у захапленні. Я не быў у захапленні, таму што мы размаўлялі з Максімам пра тое ж, куды ён, у які бок хоча рухацца, і ён казаў, што, я хачу ўжо рабіць нейкія сур'ёзныя рэчы, але мне падаецца, што вось менавіта досведу яму не хапае, каб гэтыя сур'ёзныя рэчы рабіць, каб выходзіць на нейкі новы якасны ўзровень менавіта ў нейкім кампазітарскім плане. Ты ў сваім выпуску пра Максіма Каржа распавядаў у тым ліку пра вашу камунікацыю, і наколькі я разумею, што некаторыя фанаты спрасцілі гэта да нейкай там тваей абразы. Маўляў, ты кажаш пра тое, што не хапае у чалавека досведу, аператывы не хапае, маўляў, Корж дурак, умоўна кажучы. Ці прыляталі табе прэтэнзіі? Мне прыляталі прэтэнзіі, нават я чуў, што сам Макс пакрыўдзіўся на гэты выпуск. А як? Ты пачуў у фармаце, што нехта сказаў, а Макс пакрыўдзіўся? Ад нашых агульных знаёмых я пачуў гэта, што Макс пакрыўдзіўся, што... З падрабязнасцямі ці не? Не, без падрабязнасцяў, просто, мяне паставілі перад фактам. Макс пакрыўдзіўся. Гэта яго справа. Галоўнае, каб ён зрабіў нейкія высновы яшчэ з гэтай. Астатняе ўжо не мая праблема, таму што мая задача просто падсвяціць нейкія рэчы, звярнуць на іх увагу. Астатнія, асабістыя амбіцыі музыкантаў, пра якіх я кажу, гэта ўжо не мая праблема. Распавядзі пра свой досвед камунікацыі з Максом Каржом. Што это, як? Што это за чалавек? Сапраўдны паляшук. То бок, ён такі вельмі інтравертны чалавек. Мне падаецца, што гэта натуральная частка вось гэтай паляшуцкай традыцыі быць проста ніжэй радараў, рабіць сваю справу, не працягваць шмат увагі да сапраўды важных рэчаў, якія ты робіш, але рабіць іх. І мне падаецца, што вось ён вельмі упэўнены ў сабе чалавек. Ён хоча браць усе працэсы на сябе. Цалкам гэта ўдала, часам не. Таму што мне падаецца, што у яго не хапае досведу, каб рабіць усё. А ён хоча быць і кампазітарам, і аўтарам словаў, і рэжысёрам, і часам кантраляваць рэчы, якія немагчыма самастойна кантраляваць. Але гэта яго шлях, і мы бачым, да чаго ён прывёў. Ці паўплываў неяк той, не твіт гэта быў пост, калі я не памыляюся. Пост у Інстаграме. Так, пост у Інстаграме. Ці нейкім чынам ён паўплываў на Максіма Каржа? Мне падаецца, што не паўплываў. Ён, канешне, атрымаў хвалю хейту, і ён сам нерваваўся праз гэта. І мне падаецца, што гэта было такім часам, калі усе знаходзіліся ў вельмі нестабільным эмацыйным стане, і, канешне, любая публічная рэакцыя на тое, што ты напісаў, калі ты дрэнна гэта сфармуляваў, а хацеў нешта сказаць, нейкі вельмі такі правільны месседж сфармуляваць, яны цябе проста чапляюць, кранаюць, і ты ўжо проста выходзіш з-пад кантролю. Ты не можаш цалкам вось так прагматычна, пакінуўшы эмоцыі ў баку, сказаць, як атрымалася, так атрымалася, рухаемся далей. А цяпер как? Ён проста рухаецца далей і забыў? Ён проста рухаецца далей, ён робіць сваю справу, як можа. Я цалкам разумею, што тое, што сказаў Максім, і тое, што ён хацеў сказаць, гэта розныя рэчы. Мне падаецца, што ён рабіў шмат у тыя часы. Гэта была не публічная нейкая дзейнасць, я б не хацеў звяртаць на гэта дадатковую увагу, але ён усё зрабіў так, як хацеў зрабіць і так, як мусіў зрабіць. У яго няма піаршчыкаў, якія яму раюць: Максім, а давай мы гэты пост нейкім чынам перафармулюем. Гэта заўважна па яго тэлеграм-каналу цяпер. У ім больш за 100 000
подписчикаў, і Максім Корж ён размаўляе са сваімі подписчикамі ў фармаце галасавух. І гэта галасавухі на 5-10 секунд. Ну шо вы там малыя? Как дела? Там продолжать решили продолжать, да? 10 тысяч комментароў под гэтай галасавухай. Ребята, еду в дороге, подкиньте музла кого-нибудь свежего послушать. Эти там, ну что, взорвем или не взорвем? Там маецца на ўвазе, канешне, там канцэрт нейкі там стадыённы. І вось у такім фармаце ён камунікуе са сваёй аўдыторыяй. Гэта, ну, вось нібыта твой знаёмы, нейкі сябручок проста запісаў табе галасавуху, і людзі адказваюць яму, камунікуюць з ім, і ён проста потым галасавухамі на гэтыя каменты зноў адказвае. Прикольно. Міміфікацыя Каржа. Гэта што ў выніку? Гэта сведчанне папулярнасці? Ці гэта вот наступства таго не самага добрага твіта, не твіта, а это паведамлення ў Інстаграме? Я не ўпэўнены, што вось ён цяпер з'яўляецца нейкім чалавекам-мемам. Ну, канешне, ён атрымаў сваю хвалю пасля гэтага допісу, але мне падаецца, што ўсё ўжо забылася, і людзі цалкам разумеюць, што гэта, ну, моц. Гэта сапраўды самы папулярны поп-спявак Беларусі проста цяпер. Вось ва ўсходняй Еўропе для рускамоўнай, беларускамоўнай, украінамоўнай аўдыторыі. І, натуральна, гэта чалавек, які збірае солдаўты за некалькі гадзін. Проста вось так. І я прадаў стадыён. Клас. Ну, это сапраўды клас. А ты можаш мне патлумачыць, просто я не кражавед, ты, я разумею, таксама не кражавед, але у цябе ёсць досвед размоваў, і как бы ты гэта ўсё аналізаваў. Я разумею маштаб Каржа ў маштабах Беларусі. То бок ён выйшаў за яго даўным-даўно. У маштабах рускамоўнай супольнасці гэта нумар адзін? Мне складана сказаць. Мне падаецца, што калі не нумар адзін, то дакладна ў топах, проста таму, што ніхто не можа збіраць такія пляцоўкі за такі вось тэрмін, як Макс Корж. Ты маеш на ўвазе хуткасць продажу квіткоў? Хуткасць продажу квіткоў, і гэта не канцэрты там у Беларусі, у Расіі ці ў краіне. Гэта канцэрты, якія адбываюцца ў Рызе, у Таліне, не самых папулярных гарадах. Ну, калі нейкі беларускі артыст прыедзе ў Талін і захоча сабраць там вялікую пляцоўку, я ўпэўнены, што ён яе не збярэ. Макс Корж можа гэта сабе дазволіць, і ён, ну, вось узорна працуе з гэтым. Калі кажуць простое, што гэта рускамоўны артыст, што гэта не да канца там беларускі прадстаўнік там беларускай эстрады, умоўна кажучы, што ты можаш сказаць? У цябе ёсць схема вызначэння, хто беларускі артыст, а хто не беларускі артыст? Я просто разумею, што калі мы паспрабуем гэта рабіць, то ў выніку как бы у нас і будзе вінаваты Слава Камісаренка, што ён такі, і Макс Корж, і гэтак далей, гэтак далей. Ну, то бок, ну, я ганаруся, што у нас ёсць настолькі буйны артыст. Ну, вось у мяне таксама няма нейкай схемы, па якой я б вызначаў, гэта беларускі артыст, а гэта не беларускі артыст. І мне падаецца, што мы зараз знаходзімся ў тым становішчы, што мы на ўсіх мусім казаць, гэта беларускі артыст, і гэта беларускі артыст, і гэта беларускі артыст. Таму што гэта пашырае наш кантэкст. То бок как натуралізацыя ў палякаў, якія нашлі ў Англіі кагосьці з каранямі. Ну, кожная нацыя ганарыцца сваімі. Калі гэтыя свае, канешне, не катавалі, не забівалі людзей. Мне падаецца, што калі мы размаўляем пра поп-артыстаў, то мы можам не пагаджацца з іх пазіцыяй, але ўсё роўна мы мусім казаць, ну, вось гэта беларускі артыст. І ён нарадзіўся ў Беларусі, ён сваю музыку ствараў у Беларусі. І чаму мы мусім адмаўляцца ад таго, што гэта, ну, па дэфініцыі беларускі артыст? Я не разумею. У вас, наколькі я разумею, ёсць неапублікаваная размова з ім. Што гэта за гісторыя? Гэта гісторыя адбылася на 30-годдзе Макса. Ён проста папрасіў запісаць з ім інтэрв'ю, якое не будзе апублікаванае, проста таму, што яму захацелася, мне падаецца, праз 10 год пераглядзець яго і потым вырашаць, ці варта яно таго, чтобы быць апублікаваным. Добра, ты зрабіў з Максом такую как-то капсулу часу, так? Пасланне сабе. Так, закінулі бутэльку у Мінскае море. І хай яна плыве. Я, магчыма, памыляюся, я цябе запытваў пра іншую гісторыю. Гэта нейкая онлайнераўская байка пра тое, што нібыта пасля падзей 2020 года таксама была нейкая спроба запісаць інтэрв'ю, але не даў Корж уже ее публікаваць. Было такое? Было такое. Акурат пасля гэтага допісу ў Інстаграме Макс напісаў, мы з ім дамовіліся на нейкую размову, і проста у яго машыне мы запісвалі гэта на ягоны айфон.
Я ведаю, што я не адзіны быў, хто рабіў такую размову. Лёша Суднікаў з Студбая таксама. Дакладна. Вось. І гэтыя размовы не былі апублікаваныя, таму што Максу не спадабалася. Мне ён сказаў, што, напэўна, ён неяк не так размаўляе, трэба больш упэўнена ўсё казаць, і ракурс, магчыма, не той, і трэба, можа, там, нешта перазапісаць, але мы так і не перазапісалі. Але мне падаецца, што там прычына была галоўная ў тым, што гэта была даволі радыкальная размова. І Максім тады вырашыў для сябе заставацца ў Беларусі, і гэта было проста для яго небяспечна, нават праз тое, што у яго вельмі вялікая аўдыторыя, і гэта небяспечна для ўлады. Топ-10 трэкаў, на якіх трымаецца беларуская музыка, то бок для сябе галоўных, што гэта? Давай гэта будзе «Малітва», гэта будзе «Пляц Францыска», гурт «Уліс». Таго ж «Уліса» давай возьмем «Калі імперыя знікне», вельмі актуальны трэк. «Слуцкая брама», гурта «Крама». Гэта будзе «Новае неба, мая краіна», «Резінавы дом» Нейра Дзюбеля, «Godstower», «Twilight Sun», Макс Корж, «Жыць в кайф», «Грай» Ляпіса Трубецкога. І гэта будзе «Зорачкі» Ляпіса Трубецкога. Топ-выканаўцаў, якія сфарміравалі цябе? Radiohead, Led Zeppelin, Darkthrone, Deviation, Ян Гарбарык, Ігор Талькоў. Окей. Твой топ-песен абавязковых для праслухоўвання? Слухай, а можна я буду альбомы называць? Давай. Таму што я не вельмі люблю слухаць музыку асобнымі трэкамі. Мне трэба ўспрымаць вось цалкам канцэптуальнае выказванне на ўзроўні альбома. Я не вельмі люблю сінглавую гісторыю. Таму гэта будзе Led Zeppelin, Physical Graffiti, гурт Jefferson Airplane, Surrealistic Pillow. Гэта будзе Radiohead, OK Computer, Blue Nile з альбома Heads. Гэта будзе нешта з метал-музыкі дакладна. Хай гэта будзе альбом гурта Darkthrone, Transylvanian Hunger, плюс альбом гурта Slayer, Rain in Blood, альбом гурта The Cure, Disintegration. Давай скончым на гэта. Окей. Топ-3 лепшых выканаўцаў у гісторыі чалавецтва? Гэта будзе Джимі Хендрикс, гэта будзе Роберт Плант, і гэта Адель. Адель. Окей. Як Адель з'явілася ў гэтым спісе? Яна сапраўды магутная. Калі мы кажам пра менавіта выканальніцкі ўзровень, калі мы кажам пра тое, як чалавек сапраўды перадае эмоцыю, тое, як ён спявае, мне падаецца, што Адель гэта вось узорны прыклад таго, як вось чалавек мусіць працаваць. Джимі Хендрикс гэта чалавек, які з гітарай рабіў проста немагчымыя рэчы. Гэта менавіта не толькі пра тэхніку, а пра тое, якую эмоцыю ён выдаваў з гэтай гітарай. І Роберт Плант. Гэта Роберт Плант. А калі жанрава казаць пра Беларусь, я пакуль рыхтаваўся, пачуў меркаванне, што мы частка Скандынавіі. Наколькі ты згодны з гэтым? У нас сапраўды вельмі шмат цяжкой музыкі. Я зараз вось рыхтую такі невялічкую лекцыю для фестываля Тутака. Прыходзьце, все прыходзьце. І я проста для сябе вось знайшоў толькі за апошнія паўгады 5 выдатных блэк-метал артыстаў. Ёсць яшчэ дэз-метал вельмі круты, ёсць іншыя там жанры цяжкой музыкі, але яна вельмі крута развіваецца. Чаму у нас атрымліваецца гэта? Самае простае, Godstower, гэта проста неверагодны, наколькі я разумею, поспех у свой час. Гэта геаграфічная гісторыя, проста таму, што мы жывем у рэгіёне вельмі такім змрочным, лес, балота, рэкі, азёры, сонейка не так шмат, то бок ад гэтага заўсёды пляша і тое, якую ты музыку робіш. Таму што масава, напрыклад, у паўднёвых краінах усё роўна будзе нейкая светлая музыка з пазітыўнымі вібрацыямі. У нас ўсё ж такі тэрыторыя постпанку і цяжкой музыкі, таму што, па-першае, у нас мала сонца, па-другое, у нас вельмі такі дэпрэсіўны рэгіён у плане нейкай палітычнай сітуацыі, і ў людзях ёсць шмат нейкай акумуляванай агрэсіі. Куды яе падзець? Слэм. У слэм
і ў музыку, у агрэсію сваю, разумееш, і вось гэтая музыка цяжкая, агрэсіўная, яна дае табе магчымасць проста тэрапеўтычную пазбавіцца ад гэтай агрэсіі. Я табе скажу, што я назбіраў, пакуль рыхтаваўся, а ты просто падзелішся сваім меркаваннем. Мне казалі, што нават калі разваліваўся Савок, мы былі пра заходнееўрапейскай культуры, то бок у нас была нейкая здольнасць і нешта прывозілася, і спробы нейкіх фестываляў, і што музычна мы сапраўды захад. Наколькі ты згодны? Мне падаецца, што тут трэба разбірацца ў сітуацыі з заходняй і ўсходняй Беларусю. Давай. Просто таму, што ў заходняй Беларусі было нашмат больш магчымасцяў гістарычна атрымліваць нейкія актуальныя часопісы, нейкія актуальныя плыты, нейкі актуальны проста контент. Да ўсходняй Беларусі гэта часта проста не даходзіла. І вось Магілёў, Гомель, Віцебск, яны заставаліся ў такім сваім інфармацыйным гетта. У той час, як Берасце і Гародня, яны развіваліся зусім па-іншаму. То бок мы што? Мы мікс какой-то все ж таки? Мы ўсё ж такі мікс, і гэты мікс, гэта і добра, і дрэнна. Просто таму, што мы часам не можам паразумецца паміж сабой, праз гэты, нейкі светапогляд усходні і заходні. Па-другое, таму што гэта паўплывала на тое, як развіваюцца шмат якія беларускія гарады. Вось. І мне падаецца, што вось гэтая актуальнасць таго, што рабілі ў Беларусі, яна і праз тое, што ў нас засталося шмат таленавітых людзей. То бок, усё ж такі у нас былі іншыя ўмовы, чым у Расіі гістарычна. Калі пра Расію мы пачалі казаць, таксама это падкаст «Такі шлях» з Дзімам Нарышкіным, і ты казаў пра бурбалку, не пра бурбалку, а пра палон рускай культуры. Як гэта адбылося? Слухай, масавая культура фарміруецца... Якую не адбудавала дзяржава, наколькі я разумею? Чаму не адбудавала, дарэчы? Таму што ў дзяржавы не было грошай, яна была залежная. І заўсёды нейкія прыярытэтныя задачы былі, разумееш? То бок гэта піраміда Маслоў. Ты пачынаеш думаць пра масавую культуру нейкую, калі ў цябе закрытыя іншыя запатрабаванні нацыі. А нічога не было закрыта, так? Нічога не было закрыта, нават бяспека. У Расіі былі сытыя гады, калі проста людзі адчувалі сябе ў бяспецы, у іх было дастаткова грошай, усе гэтыя базавыя патрэбы былі закрытыя, і паралельна развіваўся яшчэ і шоу-бізнес. Разумееш, што бок на канцэрце ў падтрымку Ельцына выступалі суперкрутыя вядомыя артысты ў Расіі. На канцэрце ў падтрымку Лукашэнкі рокеры проста адмовіліся выступаць, таму што гэта было для іх ужо проста камон. А што далей? Таму яны і зніклі паступова з экранаў. І гэтая масавая культура, туды сапраўды бухалася шмат грошай. Расійская, ты маеш? Расійская, канешне. І гэта такая культура масавая, яна распаўсюджвалася не толькі на Расію, але і на Беларусь, на Украіну. Украіна, калі пачала ізалявацца ад Расіі, яна адбудавала свой шоу-біз, і гэты шоу-біз карміў не толькі Украіну, але і Расію, таму што мы бачылі, што ў апошнія гады перад усімі падзеямі ва Ўкраіне нараджалася нашмат больш цікавых і таленавітых артыстаў, якія былі запатрабаваныя і ў самой Украіне, і ў Расіі, і за мяжой. Дорн, Луна, Грибы. Шмат хто. То бок Лабаду вазьмі. Лабада. Гэта ўсё пра тое, што людзі з'ездзілі некуды ў Еўропу, адвучыліся там, вярнуліся назад. Гэты досвед да сябе. Так, і пачалі рабіць на месцы. У нас такога ніколі не было. Калі людзі ехалі ў Еўропу, яны заставаліся ў Еўропе і працавалі ўжо на зусім іншы рынок. Глядзі, вось пра нашы суседзі з усходу самі кажуць, што іх вялікая моцная культура, так, вялікі магучы рускі язык, вялікая руская літаратура. Калі яны кажуць так пра сваю музыку, што ты можаш сказаць? Нічога, яна працуе на унутраны рынок. Гэты рынок цалкам забяспечаны. То бок няма нейкай патрэбы
для таго, каб вось спажываць яшчэ нешта. Ну, вось ёсць свае артысты, яны гастралююць, яны запатрабаваныя. Окей. У сусветным кантэксце гэта калька. То бок мы возьмем тое, што было папулярна на захадзе і зробім з гэтага нешта сваё. Аўтэнтычнага у папулярнай музыцы нешмат. Распавядзі мне, ласка, пра свой досвед. 2019 год, і ты такой, я устал, я ухожу з рускай музыкі, умоўна кажучы. Што гэта? Гэта ідэалагічны нейкі ўчынак? Ці гэта сапраўды назапашаная стомленасць ад таго, што ты чуеш другаснае? Слухай, я казаў, што там ідэалагічнага складніку было нешмат, мне проста стала нецікава. То бок я гляджу на гэта, я разумею, што вось нешта абмяркоўваецца ў бурбалцы, і я не разумею, чаму абмяркоўваецца не сваё, такое ж цікавае, а абмяркоўваецца нейкае чужое, што не мае да нас дачынення, і плюс трэшовае. Я проста не захацеў у гэтым трэшы больш вырушыцца. Для мяне проста перастала гэта быць вось натхняльным, ці было яно ўвогуле, таму што пакуль я вось, разумееш, сачыў за бясконцымі рэп-батламі, за бясконцымі рэперамі, за нейкімі бясконцымі там скандаламі і інтрыгамі, мне станавілася ўсё горш і горш. Я проста адчуваў сябе нешчаслівым. Калі я проста адпісаўся ад нейкіх каналаў камунікацыі, разумееш, пачаў атрымліваць інфармацыю з іншых месцаў, слухаць больш іншай музыкі, таму што ў мяне з'явілася больш вольнага часу, я зразумеў, што клас, я нічога не згубіў. Наадварот, мне стало больш прыемна знаходзіцца ў гэтым кантэксце. А важнае пытанне, магчыма, дзеля якога мы сёння сустракаліся. А рускі рок говна кусок? Абсалютна. Чаму? Таму што гэта не рок. Я не разумею, чаму гэта называюць рокам. Рок для мяне гэта ўвогуле такая дэфініцыя больш маркетынгавая, чым музычная. Просто таму, што такое рок-музыка? Ты можаш мне сказаць? Не, я вось цябе запрасіў для гэтага. Я таксама не магу сфармуляваць, што такое рок-музыка ў 2024 годзе. Просто таму, што вось ёсць нейкія там вузкія стылістычныя межы. Так. А далей, то бок тыя, хто зараз там нашпігаваны тегамі рок-музыка, для мяне з'яўляецца чым заўгодна, толькі не рокам. Таму што рок — это ўсё ж такі нейкая дэфініцыя, якая прадугледжвае свабоду, драйв, нейкую там разрыў шаблонаў, то бок гэта мусіць не адпавядаць чаканням масавай аўдыторыі, але быць для іх цікавым нечым. Тут шмат складнікаў, разумееш, і трэба проста спыніцца і падумаць, а што такое ўвогуле рок? Я колькі не ганяў у галаве гэтае пытанне, я не магу зараз адказаць на яго. То бок я магу распавесці пра нейкія вузкія стылістычныя межы жанравыя, але менавіта рок-музыка для мяне гэта такое паняцце, якое даўно памерла. Окей, а ці разумееш, што такое беларускі рок? Я думаю, што беларускі рок — гэта паняцце з 90-х. Так. Гэта вось тая незалежная плынь гітарнай музыкі, якая паспяхова развівалася ў першыя гады незалежнасці Беларусі. Я думаю, што Я думаю, што да 10-х прыкладна. Вось гэтае 20-годдзе, гэта яно сімвалізавала сабой беларускі рок. Таму што тады была вельмі сур'ёзная лакальная сцэна, і на гэтыя лакальныя менавіта канцэрты хадзіла шмат людзей. Былі свае беларускія музычныя медыа, якія абслугоўвалі менавіта свае там нацыянальныя інтарэсы і пісалі менавіта пра сваю музыку. Былі артысты, для якіх важна было трансляваць вось гэтую свабоду праз сваю творчасць. І гэта сапраўды было тое, што можна было назваць музычным пратэстам. Слухай, тады, калі рускі рок гаўна кусок, то беларускі рок — гэта кавалак чаго? Это кавалак гісторыі. Якасны? Кантэкстуальны. Скажам так, ён не заўсёды якасны быў, але якасць ад яго і не патрабавалася, таму што гэта ў першую чаргу быў месседж. І ён не абавязкова ў музычным плане мусіў быць цікавым. Гэта проста была унікальная з'ява, разумееш? То бок для музыкі, для поп-музыкі не заўсёды важна быць якаснай, цікавай у музычным плане.
для яе важна быць унікальнай і своечасовай. Як вось унікальная і своечасовая з'ява была Торбэнд. Я не магу назваць гэта якаснай рок-музыкай. Яна просто была своечасовая і Менавіта для натхняльная. 20-го года Так. музыка, так? Окей. У меня некалькі чаму. Чаму ты так часта кажаш пра спецыялізаваныя медыа, узгадуючы в основном, наколькі я разумею, гэта першы момант наша дзяцінства музычная газета, і момант там уже твоей прафесійнага пачатку, это ультрамюзік, вельмі якасныя медыа. Чаму таблоіды і такія вось медыа спецыялізаваныя, гэта важна? Для того, каб адбудаваць свой кантэкст. Разумееш, што бок, каб выйсці з-пад уплыву іншай культуры, трэба адбудаваць свой кантэкст, які б працаваў менавіта на нейкія лакальныя інтарэсы і не выходзіў за іх межы. Чаму для краіны, любой краіны, у прынцыпе, так важна гісторыя з поп-музыкай? То бок зрабіць нейкі корпус, там, не ведаю, сваіх поп-выканаўцаў. Ну, таму што, слухай, гэта свой легендарыум. Разумееш, што бок гэта свае нейкія героі, полубогі. Гэта Ну, это снова контекст, адчуванне так сваёй зямлі. Гэта людзі, за якімі ты сочыш і знаходзішся менавіта ў сваёй бурбалцы вось гэтай. Окей, чаму это амаш твайму Фейсбуку, чаму важна ведаць, хто такі Лявон Вольскі, калі табе 20 гадоў, напрыклад? Таму што гэта частка гісторыі, я ўжо пра гэта казаў, ты не абавязаны любіць Лявона Артуровича Вольскага, але пажадана, канешне. Вось. І ты мусіш проста ўспрымаць гэта як важную частку сваёй гісторыі і праз яго песні просто вывучаць кантэкст, і гэта таксама важна. Вось патлумач мне момант. Наколькі я разумею, вось ведаць Лявона Артуровича важна для нейкай пераемнасці, для стварэння гэтага моцнага ланцугу. То бок вось. І калі Наві Бэнд, напрыклад, зрабіў кавер на Завіруху, Ты куды мяне клічаш, паслухай, Завіруха, мядзе завіруха. мне падавалася, што это вау, што мы нібыта вот как в крутой музычнай краіне жывем. Наколькі ты падзяляеш мае эмоцыі? Я абсалютна падзяляю, таму што шмат якія песні з цягам часу яны забываюцца. Проста таму, што знікае пакаленне, якое іх ведала і любіла, а іншае пакаленне іх не ведае. У нас гэтай пераемнасці проста няма. І калі там папулярны і актуальны музыкант робіць кавер на нейкую песню, якая была папулярна 30 год таму, Гэта пра павагу. гэта, па-першае, пра павагу, а па-другое, гэта пра актуалізацыю хіта. Разумееш? То бок ён гучыць сучасна. Так. У ім ужо нейкі іншы дызайн і іншыя месаджы закладзеныя. І гэта сапраўды зразумела і блізка новай аўдыторыі. І праз гэтае блізка і зразумела яны паглыбляюцца ў тое, што было тут 30 год таму. Я спадзяюся, што не трэба тлумачыць, чаму важна разумець, што было 30 год таму. У цябе было вельмі простае тлумачэнне, і я бугагнуў, не ведаюць, так яшчэ кажуць, што трэба ведаць сваю гісторыю, тым ліку трэба ведаць Лявона Артуровича, для того, каб 20гадовыя не думалі, што беларускі рэп распачаўся з Бакея. Абсалютна. Ну, то бок беларускі рэп гэта ўвогуле асобная частка культуры і сусвету, але ты маеш рацыю, тут менавіта вось каб не пачыналася ўсё наноў, каб людзі разумелі, што тут ужо ёсць нейкі падмурак і не трэба ўсё зноў прыбіраць і новы падмурак класці, а можна надбудовы нейкія рабіць. Таму што зараз менавіта так і выглядае. Ці баішся ты за русіфікацыю таксама ў музычным плане вось гэтых самых 20гадовых? Яны ўжо русіфікаваныя. Ну, тут не трэба баяцца таго, што ўжо адбылося. Трэба працаваць з тым, што ёсць. А як працаваць? Ці верыш ты ў тое, што ты пры сваім жыцці пабачыш адбудаваны беларускі кантэкст? Слухай, я раблю тое, што я хачу рабіць, тое, што мне цікава і тое, што я лічу карысным. Я не магу адказваць за глобальныя рэчы, і было б вельмі выдатна, калі б кожны чалавек карыстаўся той жа логікай і проста рабіў тое, што ён можа зрабіць, і тое, што яму цікава рабіць. Задача такая. У нас есть гора Рашмар, уяўляеш сабе вось гэтых чувакоў. Давай падбярэм на яе беларускіх выканаўцаў. Хто нашы айцы? На чым стаіць беларуская музыка, па-твойму? Мулявін, Вольскі, Міхалок і Корж.
А калі б ты падаўжаў гэты спіс, хто бы там мог быць яшчэ? Кірчук мог бы быць там дакладна. Там бы мог быць Варашкевіч, там бы мог быць Хаменка. І там была б Кася Камоцкая дакладна. Ты схадзіў аднойчы на шоу да Халезіна, перад трым з Халезінам, і цябе папрасілі назваць 5 там сучасных прадстаўнікоў беларускай музыкі. Ну, што б ты параіў? Цябе не далі дагаварыць, але... Ну, там, акрамя мяне, зоркі былі. Безумоўна. Глядзі, ты зноўку хочаш пачаць ці вось працягнуць той спіс, што ў цябе быў? Ты назваў Рыдлеўскую, Торф і сіндром самазванца. Слухай, ну, гэта можа быць точка К. Давай глядзі так. Патлумач мне, чаму нам трэба паслухаць Насту Рыдлеўскую. Таму што яна вельмі цікавая і аўтэнтычная ў сваім спавучэнні нейкай вось музыкі, якую яна слухала. І цікавы вельмі бэкграунд. Ну, вось мне прыходзіць адразу ў галаву там Фівер Рэй, Какарозі, вось такія рэчы. Плюс яна дадае туды вось менавіта беларускія спевы нейкія, аўтэнтыку беларускую, нейкага такога нашага шаманства, плюс яна цікава працуе з візуалам. Мне гэта вельмі падабаецца. Яно не дасканала, таму што яна рабіла ўсё сама. Мне цікава, які бок яна будзе далей рухацца. Окей, гурт Торф. Торф гэта вельмі магутна, гэта спадкаемца ТТ-34. Так, гэта былыя ўдзельнікі ТТ-34, якія робяць зараз цалкам новы праект. Мне падаецца, што ў яго, па-першае, вельмі крутая назва, вельмі беларуская назва. Па-другое, у іх вельмі круты матэрыял. Ну, гэта вось метал-музыка, якая працуе менавіта на поп-узроўнях. Гэта пры класна развітым шоу-бізе гэта быў бы стадыённы праект, таму што ў іх выбуховыя мелодыі вельмі класныя, вельмі шмат драйву, вельмі якаснае гучанне, вельмі круты візуал. Мне на 100% падабаецца тое, як яны робяць і што яны робяць. Прикольна. Сіндром самазванца. Сіндром самазванца вельмі аўтэнтычны праект, які ўвесь час працуе з нейкімі класнымі музычнымі традыцыямі, таму што да гэтага быў гурт Тон Кіхот, у якім таксама ўдзельнічаў Улась Лянкевіч. Яны працавалі з псіхадэліяй, з арт-рокам, а зараз яны ўжо працуюць з крауд-рокам, арт-панкам. Крауд-рок гэта што, скажы мне? Крауд-рок гэта такі нямецкі адказ псіхадэлічнаму року. Ён на вельмі такім дакладным рытме пабудаваны. Вось, ён працаваў з сінтэзатарнай музыкай ужо, і то бок гэта вось такая інавацыйная з аднаго боку музыка, з іншага боку яна такая вось механізаваная ў плане рытмічным. Ну гэта гітара. Гэта як такі трып. Гэта ўжо спалучэнне гітарнай, сінтэзатарнай музыкі. І гэта вельмі цікавая штука. Кропка К. Точка К, так. Точка К. Што, патлумач мне, што за праект? Точка К – гэта сольны праект Еўгена Кучмейны. Вельмі цікавы музыкант з Гародні. Ён размеркаванне сваё праходзіў у вёсцы Суботнікі. Мне падаецца, што менавіта ў ёй нарадзіўся Зянон Пазняк некалі. Там Женя працаваў настаўнікам і жыў проста ў гнілой хаце. І там запісаў альбом. І там запісаў альбом. Пасля гэтага ён ужо ў іншых умовах запісваў, але гэты альбом вельмі цікавы атрымаўся. Ён вельмі тонка адчувае музыку. У яго вельмі прыгожыя мелодыі, вельмі прыгожыя, як ён працуе са словам, менавіта ў фанетычным нейкім рэчышчы. Мне падаецца, што ён вельмі такі цікавы і аўтэнтычны музыкант. Окей, гэта 4 і 5 хто? Хай будзе «Сны сіняй сабакі». Назва топ. Пра што гэта? Тебя дел твой батя в командировке, меня сделал мой батя подводку и новости. «Сны сіняй сабакі» – гэта спалучэнне нейкай такой вельмі цікавай лірыкі, міметычнай. Вось, іх альбом нават называўся, мне падаецца, «Любитель голубцов».
Вось. І такога, ну, постпанку. Вось, менавіта там ёсць такі тэкстацэнтрычны складнік, калі вось у тэкстах шмат чаго адбываецца, але пры гэтым вельмі атмасфернае гучанне яшчэ. Ёсць яшчэ адзін персанаж, які на цябе пакрыўджаны. Як развіваюцца вашы ўзаемаадносіны з Сергеем Міхалком? Я не ўпэўнены, што Сергей Міхалок на мяне пакрыўджаны. Ён быў пакрыўджаны вельмі даўно. Гэта было пасля таго, як разваліўся гурт Ляпіс Трубецкі першы раз. Сергей тады прыняў гэта радыкальнае рашэнне, і спачатку ён публічна задэклараваў, што ён дазваляе спяваць песні Ляпіса Трубецкога гурту Трубецкой, у якім тады гралі Павел Булатнікаў, пан Руслан Владыка, ось, і іншыя музыкі, якія гралі з ім у Ляпісах. А пасля, там, праз, магчыма, месяц пасля гэтага ён забараніў ім спяваць гэтыя песні, і я тады напісаў калонку на сайце Ультрамьюзік. Яна называлася «Крым Сергея Міхалка», пра тое, што вось дакладна так жа зрабілі з Крымам, спачатку падарылі, а потым забралі назад. І я праз людзей, якія тады працавалі з Сергеем, проста атрымаў фідбэк, што Сергей натуральна пакрыўдзіўся. Былі нават допісы ў Фейсбуку, менавіта, ну, то бок ад нейкай асобы Сергея Міхалка, тады ён яшчэ соцсеткі не вёў, але людзі іншыя апублікавалі нібыта допіс ад яго, скіраваны ў мой адрас. Адкрыты ліст. Адкрыты ліст такі, так. Пасля гэтага ў нас не было ніякіх стасункаў. Мы незнаёмыя асабісты, не бачыліся ніколі ў жыцці. Вось. І, ну, мне падаецца, што гэта нармальная эмацыйная рэакцыя чалавека на нейкі незручны месседж. Але мне тады ён падаваўся вельмі яскравым. Ёсць, как бы, окей, я разумею сутнасць твоей прафесіі, што ў любым выпадку ты трымаеш у тонусе музыкаў, так? Наколькі я разумею. Я правильно разумею сутнасць? Што калі ты выходзіш у паблік, ты разумееш, што знойдзецца 2, 3, 4 там музыкальных крытыка ці чарнухі, якія будуць ацэньваць твою творчасць, і яны маюць на гэта права. Такая гісторыя. Слухай, я б не так вызначаў, канешне, галоўную мою функцыю і задачу. Моя задача проста распавесці людзям пра музыку і акцэнтаваць іх увагу на нейкіх рэчах, якія мне падаюцца важнымі і цікавымі. Вось, калі гэта кагосьці пакрыўдзіла, то гэта яго праблемы. І кожны чалавек, калі ён робіць нешта публічнае, то бок творчасць, не ведаю, YouTube, яшчэ нешта, ён мусіць усведамляць, што яго могуць крытыкаваць. І гэта часам балюча, часам незручна, і часам хочацца каму-небудзь набіць морду. Але гэта не абавязкова. Наколькі Сергей Міхалок адаптыўны да крытыкі? Мне падаецца, што не. Ён не ўспрымае крытыку, і гэта я шмат ад каго чуў. Гэта, мне падаецца, натуральны шлях кожнай упэўненай у сабе зоркі. Я раблю тое, што я хачу рабіць. І калі яно працуе, то ідзіце вы лесам са сваёй крытыкай. Інстытут крытыкі даўно сябе дыскрэдытаваў, і я не вельмі люблю, калі мяне нават крытыкам называюць, таму што я займаюся музычнай журналістыкай у першую чаргу. Ну, ведь крытыка, наколькі я разумею, это частка гэтай музычнай журналістыкі, не? Крытыка — гэта больш вузкае паняцце і больш грунтоўнае. Мне падаецца, што вось само паняцце музычнай крытыкі, яно таксама вельмі такое складанае, таму што, ну, музычным крытыкам можа быць і чалавек з музычнай адукацыяй, які разбірае менавіта структуру, мелодыю, мелодыку, які там вось капаецца ў гэтых нюансах. А ёсць музычныя крытыкі, якія разбіраюцца менавіта з сэнсамі, праводзяць іх дэканструкцыю і разбіраюць проста месседжы, якія вось ёсць. І гэта на ўзроўні, мне падаецца, больш поп-музыкі працуе. І вось менавіта з поп-музыкай і з вось гэтай дэканструкцыі месседжаў працую я. Ты рабіў выпуск, і мне падаецца, што это, ну, сапраўды была крытыка пра Лявона Артуровича Вольскага і яго эмігранцкае выказванне. Простымі словамі, магчыма, я спрашчаю, можна сказаць, што гэта там разнос. Як вы з Лявоном Артуровичам пасля гэтага, пры тым, што, ну, кам'юніці вельмі вузкае, варшаўскае, эмігранцкае? Слухай, мы з ім бачыліся
Вось тут один раз пасля гэтага выпуску паціснулі адзін аднаму руку, усміхнуліся, больш у нас ніякіх размоў з ім не было. Я вельмі спадзяюся, што ён нейкай крыўды на мяне не трымае, таму што моя задача была зноў-такі звярнуць увагу на музычны матэрыял, вось сказаць пра тое, што я лічыў вартым сказаць, але у мяне не было задачы там пакрыўдзіць класіка ці нешта такое. Мне просто захацелася зрабіць выпуск менавіта пра гэты альбом, таму што гэта вельмі важная зараз тэма, эмігранцкая тэма. Яна балючая для нас усіх, для людзей, якія ў эміграцыі жывуць. І падалося, што Лявон Артурович не да канца раскрыў гэтую тэму і ці не вельмі ўдала. Ці улічваеш ты тое, наколькі табе падабаецца музыка таго ці іншага выканаўцы, калі ты пішаш на яго крытыку? То бок месседж такі, што табе проста не падабаецца творчасць Ляпіса Трубецкога, і таму ёсць крытыка на Міхалка. Я ніколі не працую са сваімі нейкімі асабістымі амбіцыямі і са сваім густам музычным, таму што ён у мяне вельмі спецыфічны. Пачакай, а калі ты робіш, напрыклад, дзесятка лепшых альбомаў 2023 года, гэта што? Это моя асабістая дзесятка. Гэта суб'ект, это твои пачуцці, эмоцыі? Конечно, гэта мае пачуцці, эмоцыі, і я у выпуску пра гэты 12 найлепшых альбомаў году яшчэ падкрэсліваў вельмі саркастычнай манеры, што гэта самы аб'ектыўны спіс, які можна сабе толькі ўявіць. То бок мне увогуле падаецца, што ўсе топы, якія публікуюцца, это цалкам нейкі маркетынгавы складнік, проста каб прыцягнуць увагу гледача да нейкай сапраўды цікавай музыкі. Усе, хто робяць гэтыя топы, калі яны не базуюцца на нейкіх аб'ектыўных крытэрах, продажы, прагляды, праслухоўванні, там яшчэ нешта, яны ўсе суб'ектыўныя. Таму што музыка – гэта не спорт. Спорт – гэта менавіта такая пляцоўка для нейкіх аб'ектыўных крытэраў. Вось гэты пераможца. Так. Ён зрабіў гэта хутчэй за ўсіх. Ці ён там пусціў крывавую юшку вось гэтаму чуваку. Усё. З гэтым усё зразумела. Натоўку галаву ты пераможца. У музыцы так не працуе. Таму што музыка гэта ўсё роўна тваё суб'ектыўнае ўспрыняцце, эмацыйнае ўспрыняцце. Па-іншаму быць не можа. Таму я вельмі не люблю гэтыя, ведаеш, спаборніцтвы там, а хто самы круты, гэты ці гэты? Як можна пра гэта ўвогуле размаўляць? Немагчыма. Таму што калі яны там на 100-метроўку стануць і прабягуць, я скажу, так, Вольскі бяжыць хутчэй, чым Міхалок. Клас. Все, з гэтым усё зразумела. Але калі мы размаўляем пра тое, што, напрыклад, там Вольскі круцейшы за Міхалка, хто гэта вырашыў? І на чым гэта мусіць базавацца? Гэта проста маё суб'ектыўнае ўспрыняцце. А в тваім суб'ектыўным ўспрыняцці Вольскі лепей, чым Міхалок? У маім суб'ектыўным ўспрыняцці, як творцы, яны прыкладна на адной прыступцы. Мне падаецца, што проста ў Вольскага больш шырокае пакрыццё за кошт таго, што ён удзельнічаў у шматлікіх праектах. І ён запісаў сапраўды вельмі папулярныя песні, якія ведаюць усе. А Міхалок усё ж такі працаваў у адным праекце ўсё сваё жыццё. Тое, што ён рабіў за межамі гэтага праекта, яно было не вельмі ўдалым, як мы ўжо... Брута Дрэздэн? Брута Дрэздэн, так. І мы нават убачылі, што Міхалок без каманды Ляпіса Трубецкога таксама вельмі залежны чалавек. То бок ён не можа прадукаваць сам. Яму трэба, каб была каманда, якая там робіць прыгожую абгортку для гэтага ўсяго. Каб цукерачка была не толькі смачная ўнутры, але і звонку выглядала прыгожанька. Слухай, окей, сорі, што мы гэтым займаемся. А калі паказаць пра Каржа, ён вышэй, ніжэй гэтых людзей? Мне падаецца, што ў Каржа нашмат большая аўдыторыя, чым і ў Вольскага, і ў Міхалка. Агулам, так? Агулам, так. Мне падаецца, што Корж гэта самая вядомая поп-зорка ва ўсходняй Еўропе. Адпаведна ў нашай гісторыі, так? Так. І мне падаецца, што вось менавіта Корж зараз з'яўляецца вось такім першым вагончыкам у гэтым цягнічку, разумееш? То бок вось ён самы актуальны,
ён вось просто на хвалі. Пра Міхалка. Мы пачыналі казаць пра тое, што табе там падабаецца ці не падабаецца яго музыка, а што у творчасці, калі браць дыскаграфію, што табе падабалася? Мне падабалася, слухай, ўсё, што рабіў Ляпіс Трубецкой, падаецца, да там апошняга альбома, мне падабалася просто таму, што апошні альбом гэта ўжо сыход вось туды у бруд некуды, вось у гэтую маскулінную энергетыку, адтуль зніклі менавіта песні. Сергей ўжо пачаў працаваць самапаўторамі. Вось тое, што было, да, вось гэты сцёп, які прынялі за чыстую манету і на поўным сур'ёзе спявалі ау там ці нешта такое. Чувакі, я пасцябаўся, вы паверылі? Ну гэта класна, калі гэта працуе. Ці там перараджэнне і вось гэты скапанк там перыяду там капітал, ці там маніфест. Ляпіс Крю, вось гэты рэчы. Так, гэта было класна. Гэта было класна, гэта было магутна, і там сапраўды была вельмі таленавітая каманда музыкаў, якія займаліся менавіта творчасцю, і ім было кайфова разам. Просто потым гэтая сінергія, яна знікла, таму што ў Міхалка з'явіліся новыя сябры, новыя інтарэсы, і ён просто ўжо стаў паасобку, а не з камандай. Ці чакаеш ты нейкіх, не ведаю, адкрыццяў ад Сергея Міхалка як ад музыканта? Слухай, я зараз не ўпэўнены, што гэта адбудзецца проста таму, што ён, наколькі я ведаю, у складаным вельмі становішчы, першую чаргу эмацыйным. Але Міхалку заўсёды гэта было патрэбна. Спачатку спусціцца некуды вельмі глыбока, каб проста ўзнавіцца потым як птушка Фенікс і прапанаваць нешта новае і сапраўды цікавае. Ён працуе не толькі з эмоцыямі публікі, але і са сваімі эмоцыямі. І яму трэба проста вось гэты натуральны нейкі такі ўздым і потым падзенне. Вельмі глыбока. Каб было чаго штурхнуцца, так? Каб было чаго штурхнуцца, проста зразумець, што зараз вось я пачынаю from the scratch і раблю нешта такое, што ўсіх здзівіць. То бок, як музыкант, Міхалок не скончыўся? Я не ўпэўнены проста, што яму зараз хопіць гэтых эмацыйных сіл, каб узнавіцца зноў. Таму што мы бачым па яго канцэртам актуальных, па таму, як ён сябе паводзіць, па тым, як ён спявае, што з ім усё дрэнна. Пытанне проста у яго нейкіх рэсурсе арганізму, ці сапраўды ён зможа узнавіцца. Окей. Патлумач мне, калі ласка, феномен пазнавальнасці і папулярнасці двух беларускіх калектываў. Першы гэта «Малчат дома». Што гэта за анамалія? Група, якую амаль, я вельмі спрашчаю, амаль не ведаюць у Беларусі і ездзіць на Каачелу. Ну, не толькі на Каачелу, у іх уже былі сусветныя туры, і іх ведаюць... І зараз у іх сусветны тур распачаўся? Или ці распачынаецца? Не, яшчэ не распачаўся. Яны зараз працуюць над рэлізам новым. Яны ўжо абвесцілі назву альбома, і ўжо быў першы сінгл. Ось ён альбом выйдзе на вельмі папулярным лейбле Secret Bones, каб ты разумеў маштабы, на ім записываецца Дэвід Лінч, напрыклад, ось Джим Джармуш са сваімі музычнымі праектамі, таксама там Зола Джизус і іншыя там сапраўды класныя праекты. Гэта не поп-лейбл, гэта андэграунд даволі лейбл, але ён вельмі папулярны з сусветным пакрыццём. І хлопцы нядаўна вярнуліся з канцэртаў у Кітаі, дзе таксама збіралі солдаўты. І гэта таксама вельмі вялікі паказчык, таму што новасць, уяві сабе, солдат у Мексіцы, солдат у Кітаі, ЗША, Лацінскую Амерыку я ўвогуле не кажу. Там, калі там... Ну, вось табе прыклад. Ты мне патлумач абцэсію менавіта там рэгіянальную. Чаму іх... У мінулым годзе я размаўляў у Ніцы з рандомным чылійцам. То бок хлопец, які ніколі не быў у Беларусі, увогуле не ведае там мову, нічога. Мы з ім размаўлялі пра музыку, я кажу, ты ведаеш гурт «Малчат дома»? І ставлю песню «Судна». Кажу, канешне, это ж супер папулярны хіт. Я разумею, што гэта проста рандомны чалавек.
Гэта просто такая, ну вось, ён не падрыхтаваны, ён не меламан нейкі, гэта просто чувак, які жыве ў Ніцы, там вучыцца ва ўніверсітэце. І гэта вельмі вялікі, гэта вельмі круты паказчык, разумееш? І феномен, мне падаецца, што для іншага свету, які ніколі не жыў у Савецкім Саюзе, напрыклад, не слухаў вось гэтую там савецкую хвалю колдвейву. Патлумачка, ласка, вельмі разумнае слово. Это што? Coldwave – гэта, ну, вось такі постпанк, вельмі такі змрочны, з вельмі такой, ну, вось халоднай энергетыкай, разумееш, такі... Мне падаецца, што для яго гэта такая фантомная ностальгія па эпосе, у якой ён ніколі не жыў. І мне падаецца, што для слухача, напрыклад, з Мексікі там, ці з паўднёвай Амерыкі, гэта гучыць вельмі экзатычна. Яны з такім складнікам ніколі не працавалі. То бок паўднёвыя краіны – гэта ўсё ж такі пазітыўная энергетыка, разумееш? А тут ім холад гэты прыносяць. Тут ім прыносяць нейкі холад з зусім іншай эпохі, з зусім іншай геаграфіяй. І яны ўспрымаюць гэта як нешта вау. Мы такое ввогуле ніколі чувакі не слухалі, і гэта суперкласна. Ну, пры гэтым, наколькі я магу памыляцца, гэта таксама прадукт нейкай распаўсюда тиктокам? Не толькі. Мне падаецца, што тут шмат фактараў і складнікаў. Разумееш, калі ты... Музычна ты патлумачыў мне, окей. Калі ты прасоўваеш праз соцсеткі гаўно, то яно можа сабраць нейкія прагляды, стаць віральным. Так. Але людзі ніколі не заплацяць грошы, каб набыць квіток і пайсці да цябе на канцэрт. Таму што гэта гаўно. Я не буду траціць свае грошы на тое, каб пайсці паслухаць гэта. І тут спрацаваў складнік, што людзям сапраўды спадабалася гэтая музыка. Яны сапраўды фанацеюць. Каб ты разумеў маштабы, людзі у Гішпаніі, у Калумбіі, у Чылі, у Мексіцы вучаць на памяць словы песень. Яны спяваюць разам з гуртом на канцэртах. І гэта ўжо прэцэдэнт, разумееш? І гэта вельмі круты паказчык. Група Нюрнберг. Каб сказаць, што цябе турбуе, трэба шмат словаў. Ты здымаў адмысловы відос пра групу і называеш яе самай папулярнай беларускамоўнай групай. Што гэта такое па маштабу? Па маштабу Нюрнберг гэта, канешне, не маштаб «Маўчаць дома», але ў іх таксама гастролі па ўсім свеце, то бок яны таксама зараз едуць у Кітай, яны былі ў Мексіцы. У людзей ўсё добра. «Маўчаць дома», дарэчы, дапамагаюць ім, таму што Рома Камагорцаў, ён працуе з майстарынгам альбомаў Нюрнберга, то бок гэта такая сінергія паміж гуртамі, і мне падаецца, што ў Нюрнберга таксама ёсць усе магчымасці для таго, каб выйсці за бурбалку нейкую і стаць, ну, вось, сусветна вядомымі. Мне падаецца, што тут больш пра саунд-дызайн, пра настрой, таму што гэтыя песні, яны менавіта вось цікавыя гэтым дызайнам, разумееш? То бок беларуская мова не ўспрымаецца як лірычны складнік. Гэта таксама частка саунд-дызайна, так? Ну, мне падаецца, што людзі, якія слухаюць гэтую музыку за межамі там нашай тэрыторыі, нашай бурбалкі, яны не вельмі моцна разбіраюцца там беларуская ці расейская. Так? Яны проста слухаюць музыку, і потым ужо, калі ім спадабалася песня, яны вучаць словы. Ну, наколькі я разумею, што калектыўнае выкананне гэтых песняў на беларускай мове, таксама адбываецца. Мне падаецца, што так. Я магу памыляцца, я не ў тэме, магчыма. Хрэстаматыйная рок-зорка для цябе, гэта хто? Фрэдзі Меркюры. Окей, лепшае канцэртнае шоу, які ты бачыў? The Cure, Radiohead, Weekend. Ну, яшчэ магу так, вось, шоу, якое ў Мінску мне спадабалася, гэта быў гурт Depeche Mode. Так. Окей. Песня, якую ты напіваеш апошнім часам? Бляха, слухай, апошні выпуск «Сепультуры», які я зрабіў, быў пра Анжеліку Агурбаш. І я спяваў нешта там пра мужчыну. Гэта складана, потому што, разумееш, у мяне быў выпадак, калі я паехаў у адпачынак з жонкай у Партугалію,
у Назарэ гэта вельмі прыгожае месца, дзе самыя вялікія хвалі ў свеце. Мы просто там насалоджваліся просто краявідамі, і я вельмі моцна травануўся кальмарам там. А да гэтага я рабіў выпуск пра песню года Беларусі, і мне было вельмі дрэнна, мяне просто выварочвала, і ў галаве яшчэ пульсавалі ўсе гэтыя трэш-песні. Я не мог спаць, таму што мне дрэнна, і ў мяне ў галаве гэта ўсё грае. І гэта просто вельмі быў пакутны момант майго жыцця, і у мяне вельмі часта вось менавіта гэты трэш асядае ў свядомасці, таму складана. Але калі браць нешта класнае сапраўды, то гэта сінгл гурта Fontaines DC «Starbuster». Твоя фраза падчас эфира на обычном утре, что российские пропагандисты занимаются своей справой за гроши, а белорусские просто придурки. Не так было. Расійскія прапагандысты гэта прыдуркі, якія атрымліваюць вялікія грошы. А беларускія просто прыдуркі. Так. Про музыкаў можна сказаць беларускіх? Так, маецца на увазе дзяржаўны сектор. Не, слухай, мне падаецца, што тут пытанне такое. Пытанне, як ты зарабляў ці зарабляеш грошы. Таму што ўлада беларуская, яна ніколі не бачыла сэнсу ў тым, каб плаціць нейкія грошы музыкам, каб яны стваралі нейкую унікальную прапанову. Улада давала магчымасць гэтыя грошы зарабляць. Карпаратывы ці нейкія дзяржаўныя мерапрыемствы ці нешта яшчэ. Просто вось ты з намі, ты наш, таму ў цябе ёсць эфіры, праз гэта ты можаш там касты свае падвысіць на карпаратывы і салодка жыць. І шмат хто апынуўся ў гэтай пастцы. Разумееш? То бок Саша Нема, калі ў 20-м годзе захацеў сказаць нешта сваё, і нейкім чынам трансляваць сваю нязгоду з тым, што адбываецца, потым апынуўся ўвогуле ў вельмі складаным становішчы, таму што ён закэнселены быў паўсюль. Да гэтага году, так? Аж цяпер у яго ёсць канцэрты? Мне падаецца, што няма. Нагадай, Саша Нэм — это чалавек, які сам прыйшоў да Губасіка і запісалі відос пакаяльны. Абсалютна. Я не ўпэўнены, што яго з'явяцца зараз канцэрты. Магчыма, мы ўбачым яго на песні года праз некаторы час, ужо як чалавек, якому даравалі тое, што ён зрабіў, але мне падаецца, што гэтага не адбудзецца. Просто Саша Нема такім чынам заплаціў за сваю свабоду. Але это не гарантуе поспех кар'ерны, да, вяртання? Гэта не гарантуе, таму што ў яго няма сваёй аўдыторыі. Разумееш, без гэтай падтрымкі, без эфіраў ён ніхто. Просто таму, што сталай аўдыторыі яго ніколі не было. Як і ў большасці эстрадных артыстаў у Беларусі. Таму што гэта не поп-артысты. Поп-артысты гэта папулярныя артысты, разумееш? Мы павінны з сабой дэфініцыю. Наколькі я разумею, нашы ўсходнія суседзі крышку змянілі дэфініцыю. Поп-артыст — гэта не попса, не лёгенька, это поп-то папулярны. Сапраўды. Это так заўсёды было. Просто мы жылі ў парадыгме, дзе попса, разумееш, яна як нешта сорамнае падавалася. Просто сама дэфініцыя попса, вось гэта менавіта, вось гэта ўсходнееўрапейская. Але поп-музыка і попса — гэта не аднолькавыя паняцці. Это не жанравая характарыстыка, это ж тэхнічна, наколькі я разумею. Ты папулярны, таму ты поп-музыка. Так, поп-музыка можа быць у розных жанрах. Мне падаецца, што Металіка — гэта таксама поп-гурт, просто таму, што ён, гэта суперпапулярная музыка. Максим Корж, поп-гурт. Мне падаецца, што нават вось калі мы кажам пра польскі гурт Бегемот, гэта таксама вось Нергал Адамдарскі — гэта поп-зорка. Просто таму, што гэта чалавек з вельмі вялікай аўдыторыяй. Уяві сабе метал-артыста вельмі радыкальнага, антыхрысціянскага, які сядзіць у польскіх там конкурсах кшталту там, не ведаю, «Голас». Польша мае талент. Так, і вось такая ў яго аўдыторыя. І зараз ён запісвае кантры-альбомы. Ты кажаш, што ў дзяржавы есть нейкі месседж, які там таксама нібыта мусіць транслявацца праз вось гэту дзяржаўную папсу. Які месседж? Я не казаў, што ў яе ёсць месседж. Мне падаецца, што вось адзін месседж сфармуляваны, гэта вось мы разам, стабільнасць, единства і гэтак далей. Разумееш? Але
у дзяржавы няма грошай, каб сфармуляваць нейкую якасную прапанову, таму дзяржава ці дазваляе сваім вось гэтым артыстам зарабляць проста грошы і казаць тое, што трэба казаць, ці проста дазваляць больш якасным артыстам з Расіі прыязджаць і тут ужо акучваць гэтую аўдыторыю. Давай з іншага боку. А наколькі якасна вось гэтыя артысты, якім дазваляюць, беларускія, абслугоўваюць дзяржаву? Неякасныя абсалютна, проста таму, што для іх гэта адзінае выйсце для існавання. Яны проста больш нічога не ўмеюць. Разумееш? Гэта песні, якія не працуюць. Гэта сэнсы, якія проста, прыдуманыя на каленцы, просто таму што чалавек не разумее беларусаў, ён не разумее людзей, што ім цікава, чаго яны хочуць. Яны проста прыдумалі, што мне падаецца, што ў мою маладосць гэта было папулярна, то давайце вось з гэтым і працаваць. Окей, што ты скажаш пра талент Ганны Сялук? Нічога. Што яго няма? Мне падаецца, што гэта такая персанальная амбіцыя, якая чакала проста свайго часу, і калі гэты час настаў, адбылося нешта ў кшталту. Анька наша вершы пісала ў школе. Давайте, можа, паспрабуем, хай яна проста песні нейкія напіша. І Анька начала пісаць песні. Улічваючы, што у Сялук вельмі моцны адміністратыўны рэсурс, як мы з табой разумеем, гэтыя песні проста на дзяржаўным узроўні адразу падхапілі і заапрувілі. Мне падаецца, што мы зараз размаўляем не пра талент, а пра магчымасць. Ты можаш мне пра ўладу вельмі проста патлумачыць, чаму тое, што робіць Ганна Сялук, гэта кепска? Слухай, гэта вельмі прымітыўныя метафары, гэта вельмі прымітыўныя проста рыфмы, якія звычайна школьніцы так вучацца пісаць, калі там іх такі, ведаеш, пубертат квітнее, і ім трэба гэтую эмоцыю, нейкую творчасць выплеснуць. Менавіта тое зараз адбываецца з Ганнай Сялук, таму што гэта нейкія нерэалізаваныя амбіцыі, якія цяпер гэтая заўчорашняя школьніца выплёсквае на беларусаў. Ёсць нехта з таго спектра артыстаў, хто робіць больш-менш не сорамна, цікава. Ты для сябе азначаў? Не. Слухай, я шмат гэтага трэшу праз сябе прапускаю, і мне падаецца, што яно проста ўсё нейкае сорамнае. Давай возьмем прыклад чалавека, які хоча нешта сучаснае рабіць. Гэта моя любімая спявачка Зіна Блэс, Зінаіда Купрыяновіч, наш Зена, якая працавала з Віктарам Дробышам, а Віктар Дробыш... І ездзіла на Еўрабачанне. На Еўрабачанне, так. Яна спрабуе пісаць песні пад нейкі такім, як ёй падаецца, моладзевы стайл. Але гэта ўсё роўна выглядае вельмі крынжова. Проста таму, што гэта не ад сэрца ідзе. Гэта не натуральны нейкі шлях развіцця артыста. Гэта проста, там недзе гэта модна, хайпова, давайте будзем рабіць вось так. І ўсё. Пад гэтым няма нейкай рэальнай аўдыторыі. Я не разумею, хто проста стане гэта слухаць, проста таму, што гэта цікавае нешта. Ці проста яно качае нават. Не. Гэта проста такі паглядзеў, дзякуй, дзяўчынка, я зараз пайду міксерам сабе вочы. Вось так зраблю, памятаеш? Пагружным, да? Так, не. Смотри, вы абмяркоўвалі гэта на эфіры у Сергея Чалага, і у вас адбыўся наступны дыялог. А Сергей кажа, што они не стесняюцца сваёй убогасці. І ты адказваеш, што гэта іх галоўная задача заняць сабой інфармацыйную павестку. Патлумач мне, ласка. То бок тое, што яны выдадуць, это ўсё роўна. Разумееш, тут справа ў тым, што трэш і крынж, ён заўсёды будзе карыстацца попытам. Гэта самая прымітыўная эмоцыя. Чалавек, калі глядзіць на вось такія рэчы, ён ўсё роўна на нейкім узроўні падсвядомасці параўноўвае сябе з гэтым. Ты так... Разумееш? І ты глядзіш гэта для таго, каб зразумець, што я лепш, чым гэта, я вышэй за гэта. Дзякуй Богу, я не саладуха, так? Так.
То бок, ну вось гэта, ну, так працуе менавіта, ну вось гэты такі гумар з прыбіральні, разумееш? То бок, гэта нешта стыднае, сорамнае, разумееш? Тое, што табе, ну вось, няёмка людзям паказаць, але для цябе гэта guilty pleasure. З гэтым guilty pleasure усе і працуюць, таму што гэта самы такі танны і эфектыўны спосаб заняць сабой інфармацыйную прастору, таму што ну, медыа залежныя ад трафіку, яны ўсё роўна будуць пра цябе пісаць. Просто таму, што тлумачыць, што нешта якаснае і цікавае у нас з'явілася, нашмат больш складана, чым запосціць проста нейкі ролік і зрабіць подпіс «Зацаніце, які трэш». Ну, то бок, трэш – гэта клікабельная штука. Каб тлумачыць нешта якаснае, табе трэба, па-першае, утрымліваць нейкую экспертызу, якую медыа зараз не могуць утрымліваць, праз тое, што ну, у іх недахоп фінансавання. А па-другое, трэба людзям тлумачыць, вельмі сістэматычна тлумачыць, таму што яно не адразу працуе. Гэта проста працуе на дыстанцыі. Калі ты зрабіў свой легендарыум, калі ў цябе ўжо ёсць свае асобы, калі ў цябе ёсць якасныя таблоіды, вось тады яно пачынае працаваць. А дзяржава разумее, што яны прасралі гэтую тэрыторыю. І, магчыма, ну, то бок яны не стварылі сваю масавую культуру, сваю папсу, і, магчыма, вось праз гэта і была тая спроба. Памяць, 75 было адсоткаў, так, беларускай музыкі? Што гэта была за спроба, дарэчы? Як ты яе ацэньваеш? Ну, гэта была добрая спроба, якая вылілася ў тое, што, канешне, радыёстанцыі знайшлі спосаб гэтага пазбегнуць, і там ноччу ўключалі, напрыклад, ці ўключалі Би-2 пад выглядам, ну, гэта ж беларускі гурт, што вы ад нас хочаце яшчэ. Вось. Мне падаецца, спроба была добрая, проста, як заўсёды, быў кепскі менеджмент у гэтай спробы. Мне падаецца, што дзяржава нават і не спрабавала не прасраць. Вось зараз яны ствараюць структуры, прадюсерскія цэнтры, і яно можа нават на дыстанцыі спрацуе, таму што ну, ёсць сістэмная праца з поп-кантэнтам. Спачатку хай гэта будзе трэш, але ўсё роўна будзе падмурак нейкі, разумееш, праз які потым, магчыма, з'явіцца нешта якаснае, магчыма, не з'явіцца. У нас і такога няма. У нас ёсць толькі хаатычная спроба проста любіць сваё. Але любіць сваё без сістэмнасці – гэта ўжо ідэалагічны складнік. А ідэалагічны складнік – гэта заўсёды нейкі прымус, разумееш? Проста любіце сваё, таму што яно беларускае. А калі яно мне не цікавае? Калі ты ішоў у 20-м годзе на інтэрв'ю з сёстрамі Груздзевым, ты разумеў, што яно будзе такое культавае? Я разумеў, што будзе няпроста. Маёй галоўнай задачай, калі я ішоў на гэта інтэрв'ю, было зрабіць так, каб яны не размаўлялі пра палітыку. Ну, таму што, ну, слухаць палітычную экспертызу ад сясцёр Груздзевых я быў не гатовы, і я не ўпэўнены, што быў гатовы хто-небудзь з гледачоў гэтага інтэрв'ю. Таму я адразу проста спытаў іх, як яны сябе самі бачаць, то бок вядучыя, спявачкі, артысткі. Так. І кожны раз, калі яны вярталіся да тэмы палітыкі, я казаў ім, слухайце, ну у нас нібыта размова зараз з спявачкамі, артысткамі, а не з палітычнымі аналітыкамі. Яны такія, все правильно так, ну давайте тады вернемся да творчасці. Мы вярталіся да творчасці, а там было пра што паразмаўляць. Як ты да іх ставішся? Это какое-то разуменне, это, не ведаю, там, шкада табе іх, ці нейкая дабрыня нават, цеплыня ёсць? Мне не шкада, у мяне няма спачування, у мяне ўвогуле няма эмоцый нейкіх датычных сясцёр Груздзевых. Я разумею, што іх справа выплёскваць сябе нейкую эмоцыю і тое, што яны лічаць творчасцю, а ўжо справа іншых людзей ці даваць ім шлях да нейкай публічнасці. І мне падаецца, што сёстры Груздзевы – гэта прадукты, які стварылі мы самі, а не сёстры Груздзевы, разумееш? То бок, наша ўвага да гэтага феномену, а гэта, безумоўна, феномен, яна і стварыла вось гэты калектыўны мем. Ты сказаў, што адзіны больш-менш нармалёвы амбасадар дзяржаўнай культуры – гэта рэпер Сярога. Сапраўды больш-менш? Я казаў пра тое, што гэта самы публічны і самы папулярны амбасадар беларускай ідэалогіі, то бок гэта вялікі поспех
дзяржаўнай ідэалогіі, што яны атрымалі вось такога публічнага чалавека. Калі я тебе слухаю, у меня есть адчуванне, что ты как бы доносишь наступны тейк, что дзяржаве пашчасціла, што Сярога дэградаваў да іх узроўня, і яны замэчыліся. Так. Просто таму, што іншых амбасадараў беларускай ідэалогіі, ну вось настолькі публічных і папулярных не было і няма. І рэпер Сярога – гэта чалавек, які ўсё ж такі папулярны не толькі ў Беларусі, але і за яе межамі. І калі ён кажа, нехта нават можа успрыняць гэта ўсур'ёз. Таму што калі пра тыя ж рэчы будуць сказаць у эфіры нейкім сёстры Груздзевы ці Герман Тітоў, то, напэўна, людзі скажуць, ну, нейкі Боўдзіла прыйшоў. Чаго я яго буду слухаць, чаму я мушу яму давяраць. Калі гэта кажа рэпер Сярога, то гэта чалавек з аўтарытэтам, пабудаваным пераважна на чорным бумеры. А чорны бумер добры трек? Чорны бумер – гэта трек актуальны для свайго часу. Проста таму, што тады рэпер Сярога сапраўды схапіў гэтую хвалю папулярнай тады R&B музыкі, адаптаваў яе пад нейкія басяцкія рэаліі нашай усходняй Еўропы і зрабіў з гэтага вельмі такі прыліпчывы трек. Ён сапраўды працаваў. І гэта галоўнае дасягненне ў жыцці Сярогі. Больше нічога не зрабіў. Окей, а патлумач мне, калі ласка, феномен гурту Дразды. Слухай, мы з Віталікам Карпанавым Ведаеш для меня, хто такі Віталік Карпанаў? Это для меня узгадане з онлайнера, калі вось мы з тобой сядзелі за адным столом па дыаганалі, і такой Чарнуха, Карпанов тэлефанаваў. Карпанов весь час праз цябе шоў да свайго поспеху, спрабаваў прынамсі. Слухай, ну Карпанаў гэта такая вось ролевая мадэль чалавека з вёскі, для якога важна выбіцца ў людзі. То бок ты, напэўна, чуў не адзін раз гэтую там фразу ад бацькоў ці ад нейкіх знаёмых тваіх бацькоў. Галоўнае выбіцца ў людзі. Так. Неважна, як ты гэта зробіш, неважна, ці ты будзеш шчаслівы ад таго, чым ты займаешся, а галоўнае выбіцца ў людзі. Што такое выбіцца ў людзі? Заробіць грошы, Так. быць паважаным чалавекам, Мець нейкі статус. і мець уладу. З гэтым працуе Віталь Карпанаў. Яму трэба было ўвесь час выбіцца ў людзі, і неважна, якімі метадамі ён гэта зробіць. То бок, ён запісваў нейкі хіп-хоп, ён фатаграфаваўся голы з гусямі. Кеды і полукеды, Ён спяваў кеды і полукеды. Што ён толькі не рабіў. А цяпер ён... Цяпер проста няма альтэрнатывы. Разумееш? Няма вось такой народнай альтэрнатывы. Таму што ўлада, яна не здольная на тое, каб ствараць нейкія сэнсы. Яна працуе з ужо гатовымі меседжамі. Таму што ёй проста няма грошай. Яна не разумее, навошта гэтыя грошы ўвогуле туды укідваць. Карпанаў – это такі хлопец з народа. Людзі сумуюць без канцэртаў, таму што ёсць не толькі Мінск. Вось, ёсць шмат іншых гарадоў, дзе людзям таксама трэба неяк весяліцца, неяк бавіць свой час, выходзіць у людзі, прыгожа апранацца там і сядзець на канцэрце, вось, і слухаць некага спевака. Карпанаў стварае зразумелую для іх прапанову. Гэтыя песні, яны вельмі блізкія да народных. Разумееш, іх проста спяваць, яны проста запамінаюцца. Карпанаў чалавек, які заўсёды на пазітыве. Яго немагчыма разварушыць у такі бок, каб ён проста выйшаў з сябе і нешта табе, ну, сказаў дрэннае нейкім, ці быў не ў настроі. Ён заўсёды вось такі, ну, не ведаю, як гэта сказаць, пятрушка. Тамада стаў такой, так? Тамада, так. Тамада на вясковым вяселлі. І гэта працуе. Людзям гэта патрэбна. Я зараз дастану свой сарказмометр, калі ты кажаш, што Дразды самы гастралюючы гурт краіны. Колькі ў гэтым сцёба, сарказма? Ніколькі. Ці гэта тэхнічная характарыстыка? Гэта тэхнічная характарыстыка. Мне падаецца, што яно так і ёсць. Таму што іншых гуртоў, якія столькі б гастралявалі, проста няма. Калі Карпанаў публікуе сябе ў Фейсбуку вось гэтую гастрольную трасу з 100 гарадоў, вёсак, то я сяджу і думаю, чувак, ты проста толькі што спіздзіў мой план на вяртанне.
Это моя гастрольная трасса. Я так хочу просто проехаться. Не на концерты, а просто проехаться по этой Беларуси. Вот так. Што для цябе поспех у практычным вымярэнні? Гэта калі ты задаволены вынікам сваёй працы на ўсе 100%. У чым твой сённяшні аптымізм і ці ён прысутнічае ў тваім жыцці? Мой аптымізм у тым, што ў мяне ёсць шмат цікавых ідэй, шмат цікавых думак і ёсць шмат сіл, каб рэалізаваць гэта ўсё. Мы з тобой, у прынцыпе, гэта сутнасць нейкая праекта «Жыццё Маліна». Мы абмяркоўваем з тобой вельмі шмат праблем у гэтай краіны. Пытанне такое, як захоўваць любоў да яе, калі ты разумееш прыблізна ўсе яе мінусы? Гэта вельмі апцыянальная штука. Ты можаш не захоўваць любоў. Для мяне любоў гэта людзі. Ну, то бок, людзі, блізкія людзі ці незнаёмыя людзі, якія проста даюць табе энергію і якім даеш энергію ты. Я правильно зразумеў? Яшчэ раз перазадам гэтае пытанне, што ты супраць таго, што чалавек абавязаны цікавіцца сваім. Абсалютна. Патлумач мне, калі ласка, эту тэзу. Слухай, цікавіцца сваім проста таму, што гэта сваё, гэта шлях дыктатуры. Шлях, свабодны шлях, гэта проста даць магчымасць выбіраць, так. І ты можаш сапраўды цікавіцца сваім і любіць сваё, калі гэта табе падабаецца, калі ты адчуваеш, што ты частка гэтага. Калі не адчуваеш, гэта твой выбар, ты можаш ісці, у цябе ўсе шляхі у гэтым жыцці адкрытыя. Мой інсайт падчас падрыхтоўкі да гэтай размовы і падчас нашай гэтай размовы, што калі вось убраць все, то у нас нармалёвы густ, у нас нармалёвая музыка сама, якая развіваецца, людзі вельмі цікавыя, просто есть гэта рускае ярмо. Я не спрошчваю? Спрошчваеш. А як ты гэта бачыш? Я бачу проста адсутнасць інстытуцыі, адсутнасць грошай, вось, і адсутнасць адзінай стратэгіі ў тым, каб проста ствараць агульны кантэкст. То бок, калі была ўнутраная беларуская воля гэта зрабіць, пабудаваць гэтую архітэктуру, то гэтае ярмо можна было бы... Абсалютна. Окей. Паміраць страшна? Паміраць не страшна, боль гэта страшна. Окей, старэць страшна? Не страшна. Што такое для цябе абсалютнае шчасце? Абсалютнае шчасце – гэта пошук шчасця. То бок сам працэс? Працэс пошука шчасця. Ты не можаш заставацца ў адным месцы, у адной кропцы шчаслівым. Табе трэба пастаянна рухацца некуды. То бок і ў гэтым і заключаецца абсалютнае шчасце, калі ты проста атрымліваеш асалоду ад гэтага працэсу. Цікава. А «Жыццё Маліна»? Дакладна Маліна, таму што часам салодкая, але ўсё роўна хрусціць на зубах, і калі не паглядзець унутр, то можна з'есці клапа. Дзякуй табе вялікія. Вялікі дзякуй, што глядзелі гэта інтэрв'ю да канца. Ёсць вялікая просьба. Пры магчымасці, калі гэта для вас бяспечна, падпісацца на канал Саша Чарнуха, які называецца «Міністэрства сепультура». Таксама ёсць наш сайт-праект, які называецца «Загляне сонца». Калі бяспечна, зноў ж такі, калі ласка, падпішыце. Ну і не забудзьце падпісацца на гэты прадукт, канал, які называецца «Жыццё Маліна». Невялічкая навіна, мы сыходзім у адпачынак і недзе на пачатку жніўня, спадзяюся, вернемся да вас. Слава Украіне! Жыве Беларусь! Пакуль!